Апошні матч серыі «Металург» — Віцебск прайшоў у Жлобіне. Гаспадары выйшлі на лёд у выдатным настроі. Яго нават не сапсавала шайба суперніка. Падначаленыя Дмітрыя Саяпіна былі настроены завяршыць супрацьстаянне перад хатнімі трыбунамі і зрабілі гэта. Спачатку Тукач зраўняў лічбы на табло, а пасля Валчанкоў і Ускоў развілі поспех. 3-1 у матчы, 4-2 у серыі. «Металург» выйшаў у паўфінал экстралігі ў пяты раз за шэсць апошніх сезонаў. Тым часам «Гомель» свой лёс будзе вырашаць у сёмым паядынку. Рысям таксама заставаўся адзін крок да квартэту мацнейшых. Аднак «Шахцёр» не дазволіў аформіць перамогу. Гарнякі ударна стартавалі, тры шайбы за 5 хвілін. «Гомель», нягледзячы на такую перавагу, здолеў адыграцца. Здавалася, перавярнулі гульню, але «Шахцёр» зноў выйшаў наперад. Пад занавес сустрэчы рысі прапусцілі зноў. Паражэнне з лікам 3-5. Вырашальны матч адбудзецца заўтра ў Салігорску.